Сённяшні выпуск праграмы працягне монатвор айчыннага радыётэатра. Слухаем апавяданне Геннадзя Ланеўскага «На беразе Свіслачы». Чытае акцёр Юрый Кухаронак. У промнях заходзячага вераснёўскага сонца па пагорку над Свіслачу стройныя карабельныя сосны. Іх ствалы гараць золатам. Нехта назваў сасну чырвоным дрэвам. Яна не так чырвоная, як сонечным зянні чырвона-залатая. А бярозамі спакон вякоў абсаджвалі шляхі. Белыя бярозы бачныя ўначы, падарожнік не саб'ецца з дарогі. Лепшага будаўнічага дрэва за сасну ў нашых барах-пушчах няма. Моцны дуб, але калі сасну на корані працягнуць пяньковай вяроўкай, сасна за 2 гады набярэ столькі смалы, што не згніе ў зрубе і за 200 гадоў. Нібы фанабэрачыся сваёй прыгажосцю рака Свіслач, асабліва вялікая каля Старыцы, закручвае перад ракой талькай. Кажуць, што калісьці людзі рыдлёўкай злучылі канцы гэтай дугі, рака спрамілася. Старыца утварыла вялікі паўвостраў заліўных мурожных лугоў. У трохкутніку паміж Свіслаччу і талькай ужо ў наш час збудавалі рукатворнае возера, купальны басейн санаторыя. Абвялі яго пясчанай дамбай з 3 бакоў, прамой ад Свіслачы, выгнутай ад талькі. Канцы дамбы упіраюцца ў прыгорак, круты правы бераг, на якім у маляўнічым сасновым бары 5павярховая камяніца санаторыя, выцягнутая ў адну лінію. Асфальтаваная стужка шашы бяжыць ад санаторыя праз раку Тальку да чыгуначнай станцыі. Яшчэ адна шаша, аддзяліўшыся ад першай, ужо за санаторыем, ідучы назад, пераразае сасняк і выходзіць да Свіслачы. Праз доўгі жалезабетонны мост над Свіслаччу і ўсё яе шырокай далінай падымаецца на шматлікіх бетонных быках на левы бераг у вялікую вёску Арэшкавічы. Ля моста на правым беразе узведзена камяніца турысцкай базы. Тут не чутна пакуль песень. Яшчэ не завершана будаўніцтва, але хутка мясціна ажыве, загучаць гітарныя струны, засвецяцца вячэрнія вогнішчы. Іду уздоўж Свіслачы па яе крутым правым беразе да вёскі Церабуты. Рака тут імклівая, не тое, што ў нас у Мінску, дзе стрыманая плацінамі і разліўшыся ў азёры, яна нібы спыняе цячэнне. Перад Церабутамі некалькі сучасных садовых дамкоў мінчан. Узвышаецца і фанабэрыстая, драўляная, выленіўшая ад часу 2павярховая дача аднаго мастака. Мясцовыя сялянкі шмат адпавядаюць пра вяльможнасць яго жонкі, якая ніколі не абыходзілася без служанак. Вёска Церабуты невялікая. Дамы гарадскога тыпу з наразнымі аканіцамі, з абчэсаных бярвенняў, фарбаваныя, без ашалёўкі, стаяць на самым беразе ракі. Па кручы берага узвышаюцца да сонца прыгожыя кроны дубоў, каштанаў, ясеняў, клёнаў. Паміж дрэў волатаў, ад хат да пясчанай вуліцы сады. Дамы ў садах і з другога боку вуліцы. Бялее сілікатныя цэглы розных прыбудоў. Пры панадворках некалькі гаражоў. Не бачна і не чутна ў вёсцы дзяцей. Ад гэтага вёска нібы вымершая. Як пасля даведаўся, тут жывуць пераважна старыя. Выбраўшы дом з прыглянуўшымся садам, заходжу ў панадворак купіць яблыкаў. Дзядзька пенсійнага ўзросту з тыповым беларускім тварам, паважаны і нетаропкі, заміж 2 кілаграмаў наліўных антонавак адважвае добрых 3 і не забірае лішак, паказваючы спрадвечную беларускую хатнюю гасціннасць. Прыгожае у вас наваколле? Мабыць, і рыба ёсць, пытаюся. Рыба ў нас
под подушкой. Без гумару суцвярджае гаспадар. Раней былі шчупакі вялікія, самы, зараз больш карасей. Горад забрудзіў раку. Да вас цячэ чыстая вада ракі Вілій. Збудавалі канал, злучыўшы Вілію з Свіслыччу, кажу. Канал працуе некалькі год, а вада ўсё забруджаная. Нанесці рану прыродзе лягчэй, чым вылечыць, не згаджаецца гаспадар. Вы ўвесь час жылі тут, у вёсцы, пытаюся. Не, кажа селянін, больш 20 гадоў працаваў на чыгунцы ў мінскім вагонным дэпо. Сям'я жыла тут, у вёсцы. Чаму санаторый збудавалі пры ўпадзенні талькі ў Свіслач, пытаюся. Прыгожая мясціна і лячэбная спакон вякоў завецца. А што за лячэбная, пытаюся? Ды тут цэлае паданне ходзіць, кажа гаспадар. Гэта мяне цікавіць, люблю паслухаць сялянскія апавяданні. Каб улагодзіць гаспадара, прапаную яму пачак цыгарэт. Гаспадар запрашае прысесці ў садовай альтанцы. Зацягнуўшыся цыгарэтай, ён пачынае апавядаць. Людзі кажуць, што ў старажытнасці на беларускай зямлі жылі 3 народы прашчуры. Нашы волаты вялікія, моцныя людзі, асілкі. Іх вялікія магільнікі, курганы і зараз валатоўкамі завуць. Жылі таксама вельмі лютыя, злыя людзі, люцічы. Іх яшчэ заўкалакамі, ваўкамі звалі. І як процілегласць ім жылі памяркоўныя, ціхія, сумленныя людзі, асты і аісты. Дядька дакурыў цыгарету, добры тытунь, хваліць і некалькі, шчакаўшы, працягвае. Народ жыў тады рэдка. Было шмат бароў, балот, пустак. На пустках і пачалі сяліцца. Будаваць паселішча прышэльцы-балты. Яцвягі, галядзь, ладгалы, дзелтовы, нальшы, прусы, бурусы. Ішлі яны з захаду і з паўночнага захаду ад Балтыйскага мора. Балтыйскі ўплыў усё больш узрастаў на нашых землях. Іх мова, прылады працы, зброя, вераванні, святы, пахаванні, песні, абрады. А калі яны тут добра прыжыліся, пачалося славянскае перасяленне. А хто такія славяне, пытаюся? Славяне слаўныя людзі, без паўзы сцвярджае селянін. І толькі сказаўшы гэта, задумваецца. Пасля працягвае. З Падзвіння на паўднёвы захад ішлі крывічы. Іх стольны горад быў Полацк. З поўдня, з Прыпяці, сваёй калыскі, амаль ім насустрач рухаліся дрыгвічы. Іх цэнтрам быў горад Тураў. Ці былі дрыгвічы славянамі, дасканала невядома. Магчыма, гэта было якое мясцовае тутэйшае магутнае племя. Крывічы з дрыгвічамі спачатку ўступалі ў бітвы, вялі войны, пасля замірыліся. Замірэнне іх прайшло на нашай мясцовасці. Паданне сцвярджае, што пры ўпадзенні ракі Талькі ў Свіслач на крутым беразе з'ехаліся князі абодвух вялікіх плямён – крывічаў і дрыгвічаў. Раіліся, заключылі мір і хацелі заснаваць тут горад у трохкутніку паміж гэтых рэк, але нешта ў іх разладзілася. Крывічы заснавалі свой горад Мінск пры ўпадзенні ракі Менкі ў раку Пціч, а дрыгвічы – крэпасць Нямігу пры ўпадзенні Нямігі ў Свіслач. З кошыка, што прымацаваны вярочынай пад страхой хлява, злятае надол беларужовы, пярэсты, з мурмуровым адценкам вельмі прыгожы голуб. Недзе чытаў, што завуцца такія мінскія бярозавыя. Іх за 30 год удалося вывесці мінскім селекцыянерам-галубаводам. Гаспадар сціхае і з замілаваннем глядзіць на голуба.
З будкі, што ля сцяны хлява, выскаквае вялікі з добрае цяля паляўнічы сабака. У некалькіх кроках ад голабу ён робіць стойку, натапырвае вушы і падымае правую пярэднюю лапу, каб кінуцца на птушку. «Марсік!» – кліча гаспадар. Сабака, глянуўшы на гаспадара, апускае вушы і садзіцца на заднія лапы. Некалькі пахадзіўшы, голуб узлятае, зрабіўшы круг над панадворкам, ляціць на ўскрай вёскі. Твар гаспадара лагоднее, ён кажа: «Шмат воінаў, крывічаў і дрыгвічаў, параненых у папярэдніх бітвах у знак трывалага міру, лячыліся тут ля ўпадзення талькі ў Свіслач. Тут і была старажытная лячэбня. Лячылі ў даўніну валхвы, рэлігійнікі паганскай або язычніцкай да хрысціянскай веры. Хірургаў тады не было, але умелі зрашчваць пераломы, упраўляць вывіхі. Таблетак і капель яшчэ не ведалі, лячылі рознымі травамі. Травы зараз у пашане. Замовамі, унушэннем, зараз гэта гіпнозам называецца. Лячылі расціраннем, мы кажам масажам, і асабліва купаннем у туманах і рэках, як зараз у ваннах, паветрам, насычаным сасновым водарам, багульнікам і асабліва выдатным харчаваннем. Тут было шмат дзічыны і рыбы. Паданне сцвярджае, што і рваліся сеці, сплеценыя са сцяблоў дзікіх канапель, гэтулькі ў іх трапляла кожны раз рыбы. У тыя часы, як сцвярджаюць старыя людзі, кожны чалавек мог прыйсці лячыць параненых і хворых. Спачатку ён іх абыходзіў, аглядаў, яны ляжалі на лапніках у буданах з кары і казаў валхвам, каго ён можа вылечыць вядомым яму метадам і сродкамі. Людзей, якія ўмелі лячыць хворых і параненых, называлі знахарамі. У даўніну іх было шмат, іх веды ад прашчураў. У 18 стагоддзі ўлады павялі барацьбу супраць знахараў. Народная медыцына пачала знікаць. Селянін змаўкае, звяртае ўвагу на калодзеж, збудаваны недалёка ад увахода ў дом, з бетонных цымбравін, з драўлянай пакрыўкай і калаўротам. Калодзеж, мабыць, глыбокі, думаю, бо на высокім вянцы рачнога берага. Заўважаю ля калодзежа вядры са два чорных малых камянёў крэмня. Навошта крэмень? Не стрымаўся, запытаўся. На дно калодзежа, каб заўжды была чыстая лячэбная вада, кажа гаспадар. Каб дзядзька не выйшаў з ролі апавядальніка, пытаюся. Апрача крывічаў і дрыгвічаў на Беларусі былі і радзімічы. Гэта ўжо ў больш позні час, з Падляша, як сцвярджаюць падручнікі. Ад ракі Віслы на ўсход да ракі Дняпра прабілася славянскае племя радзімічаў. Уразіла спасылка селяніна на падручнік. Думаю, чаму гэта стары, выйшаўшы на пенсію, не застаўся жыць у Мінску. І тут жа знаходжу адказ. Ён і працуючы ў горадзе на чыгунцы заставаўся селянінам, хоць і насіў форму чыгуначніка. Мабыць, увесь вольны час праводзіў у вёсцы, бо вельмі любіў сваю сялібу. Уклаў у яе шмат сіл, яна ўся паліта яго потам. Пасля невялікага перапынку ён працягвае. Крывічы, дрыгвічы і радзімічы падпарадкоўвалі, а пасля і асіміліравалі балтаў, якія сюды перасяліліся раней. Сышоўшыся, славяне змяшаліся і на балцкай аснове ўтварылі беларускі народ. Па апісанню арабскіх і персідскіх гісторыкаў 8 стагоддзя, на землях старажытных крывічаў у вярхоўі трох буйнейшых еўрапейскіх рэк заходняй Двіны, Дняпра і Волгі існавала загадкавая краіна – Артанія з цэнтрам Арсарша. У 8 веку ўсходнія купцы ведалі 3 цэнтры Русі
Куяб-Киев, Артанию, Славію Русію. З Артаніі на паўднёвы ўсход прывозілі чорных собаляў, лісіц, свінец, волава, каштоўныя мячы, якія згіналіся папалам і прымалі ранейшую форму – бурштун. Чаму ўсходнія купцы лічылі сучасную Оршу, а не Полац галоўным горадам Артаніі гісторыі невядома. На поўдзень, недалёка ад беларускіх зямель, узмацніўся горад Кіев, цэнтр кіеўскага княства, з дынастыяй князёў Рурыкавічаў. Пазней іх сталі называць Яраслававічы. У полацкім княстве Крывічоў панавала дынастыя Рыгвалодавічаў. Полацкае княства вельмі ўзмацнілася пры княжэнні Усяслава-чарадзея. Пры ім палачане захапілі Новгарад, забралі шмат палонных з наўгародскіх вёсак. За гэта аб'яднаныя сілы Яраслававічаў, Новгарада, Кіева і Чарнігава на чале з кіеўскім князем Ізяславам пайшлі на полацкае княства. Да Полацка не дайшлі, ён быў магутны, а ў 1067 годзе акружылі Мінск. Крывічы і Дрыгвічы упарта абаранялі горад, але ён паў. Кіеўскі князь Ізяслаў і чарнігаўскі князь Святаслаў загадалі перабіць усіх палонных мінскіх мужчын, а жанчын і дзяцей узяць на шчыт, гнаць у палон. Мінск перастаў існаваць як горад, пала і крэпасць Няміга. Пасля на месцы былой Нямігі Крывічы і Дрыгвічы узвялі сумесны новы горад, названы Менскам. З 1104 года ён цэнтр удзельнага княства. Горад ішоў з намі праз вякі і стаў сталіцай Беларусі. Селянін скончыў апавяданне. Сядзім у садовай альтанцы. З цікавасцю углядаюся ў дужыя волаты на беразе ракі. Мабыць, шмат чаго змянілася ў тутэйшых месцах з тых далёкіх часоў, кажу. А як жа, заўважае гаспадар. Знікла не толькі вялікая рыба, самыя шчупакі. Мала прыходзіць вугроў нашы рэкі, Саргасава мора праз Атлантыку. З'явілася ў рацэ невядомая адкуль рыба-калюша малая, пражэрлівая, знішчае ікрынкі іншай рыбы. Зніклі балотна-лясныя коні, чорная балотная чарапаха, рысь, загінуў знік тур, заняпаў зубр. Знікненне тураў і заняпад зубраў, кажу, гэта знікненне адаптацыі, часткі вопыта да змены ўмоў існавання чалавека. Як гэта? Пытаецца селянін. За мільёны год, кажу, чалавек прыдбаў жыццёвы вопыт, адаптацыю. Мы не ведаем, як адаптацыя тураў і зубраў была часткай падтрымкі раўнавагі жыцця чалавека, як спрыяла яна развіццю, але яна дзейнічала. Без тура і зубра нешта зменіцца і ў чалавека. Каб узмацніўся чалавек, узрасла яго адаптацыя, трэба, пакуль не позна, узнавіць зубра ў нашых лясах. Вучоныя лічаць, што зубрыны статак у Белавежскай пушчы павінен быць да 3000 галоў. Такі статак можа пракарміць пушча. Ён будзе надзвычай здаровым і дасць самарасселенне. Гэта разумна, згаджаецца дзядзька. Усё жывое трэба аберагаць. Пасля гутаркі з селянінам пайшоў знаёміцца з Арэшкавічамі. А ў санаторый вяртаўся ўжо пры месячным зянні. Выходзячы з церабуту, думаў, што прырода мяняе паверхню зямлі. Мабыць, і тут пры ўпаданні ракі Талькі ў Свіслач жывапісны рэльеф за многія сотні гадоў змяніўся. Згладзіліся пагоркі, урэзаліся ў глебу і ў той жа час абмялелі рэкі, запаволілася іх цячэнне.
Глухія прыродныя лясы набылі выгляд паркаў. На месяц наплыла хмара, што надало таямніцы бору. Над ракой слаўся туман. Чалавек пазнае прыроду, умешваецца ў яе развіццё, ставіць сабе на службу, выводзіць новыя пароды жывёл. Сарты расліны вельмі часта наносіць прыродзе непапраўную шкоду, і толькі ў апошні час стаў задумвацца аб гэтым. Прырода бясконца, і чалавек ніколі не пазнае яе да канца, не пазнае галоўную тайну жыцця і смерці. Гэта не ўласна разгадаць ніколі нікому. Хмары зусім схавалі месяц, наваколле пацямнела, і мне здалося, што недзе за ракой пратрубіў рог. Пачаў углядацца за раку. Над ракой слаўся шэры, а за ракой белы, бусліна-малочны туман, і мчаліся касякі коней. Заплюшчыў вочы, а калі адплюшчыў, коней за ракой не было. Не трэба галюцынацый, сказаў сабе і падумаў, што ў наш трывожны час пры сучасным развіцці ядзернай тэхнікі чалавек можа па злому умыслу альбо няведанню знішчыць усё жывое, нават і самога сябе. Знікне свет з яго зданнямі і явай. А белы туман за ракой не прападаў. А што, калі падацца за туманам праз раку, старыцу? Але ў ямах, мабыць, шмат змей. Яны сцерагуць гэты туман. Загразнеш у старым іле, ды і вада ў рацэ вельмі сцюдзёная, звядзе судорага рукі і ногі. А беламалочны, бусліны туман усё працягваў вабіць, клікаць. Ведаў уласцівасць гэтага туману і ў ваду не палез. Мала шансаў было дайсці да малочнага туману. Скончылася Церабуцкае поле, пачынаўся лес-парк санаторыя. І тут заўважыў на дарозе нейкі вялікі руды выварацень. Здаецца, раней там нічога не было. Зноў галюцынацыі падумаў. Але хада неяк запаволілася. Раптам хмара сплыла, і ў месячным святле добра разгледзеў вялікага зубра, які кроках у 30 стаяў на дарозе і пільна глядзеў на мяне. Скочыць у бок. Трэба ўзабрацца на сасну, мільгнула думка. Якраз пры дарозе разлабістыя дрэвы. Ногі чамусьці не слухаюцца. Нейкі час стаялі адзін супраць аднаго. Зубр чмыхнуў і з незадавальненнем, як мне здалося, павярнуў галаву направа і пайшоў уздоўж санаторнага плоту, што аддзяляў парк ад поля. На канале Культура прагучала апавяданне Геннадзя Ланеўскага «На беразе Свіслачы», чытаў акцёр Юрый Кухаронак. Рэдактар радыётвора Людмила Батюшкова, гукарэжысёр Ларыса Гаршунова. Год запісу 1990. Эфірны час праграмы «Радыётэатр лепшае» завяршаецца. З вамі былі гукарэжысёр Дар'я Сідарэнка і вядучы Владзімір Трапянок. Жадаем прыемнага адпачынку і добрых уражанняў на канале Культура.